справиться. Нам, анёлам, ой, няпросто дапамагаць са свецкім успрыняцця свята людзям справіцца. Вось і сёння ў аўтобусе, як я і не старалася, размова з нараканнем усё ў адно завязалася. Что ревматизм, тиск, дыховицы не дают мне спокою. Что ни день, то новая хвороба. И не кажи, мне ж так само серце непокоїть апошнім часом. Леки п'ю жменями, а толку нема. Дякуй Богу, дожили до вігілії Божої народження. А яка там куття? Коли одно болить, другое ломить. Ранее, як было, вся сім'я збереться, помолимся, поламаемся оплатком, дык стол ломится от этих 12 страв. А теперь что? Внуки далеко, дети вечно заняты. Дык які тут святы, коли в голове только бы тиск померить, да таблетки выпить. Дык свято ж не у столе, свято ж у души. Хоть и тяжко, али хочется запалить свечку, помолиться за семью, внуков, вспомнить про тых, кого уже няма, и про тых, кто далеко. Душа, яна ж так само простела, адчувая. Ой, Маня, смутно мне и самотно, ведаешь, няма той радости, той надеи, что раней была. Боже, народження раней было таким чаканням цуду, а теперь чаканням нового приступу. Дык гэта ж і ёсць надзея, менавіта ў Божым нараджэнні. Гэта ж прыходзіць Сын Божы. Гэта ж святло прыходзіць у свет, нават калі навокал цемра. Можа, з той радасці ў сэрцы і хваробы пройдуць. Складана з надзею людзей. Пакупкі, падарункі, гэта прасцей. Не баліць галава пра Божыя справы, бо навокал шмат знешняга падману. А у мяне ні падарункаў, ні ёлкі. Усё дорага, усё ў чэргах. Дык каляды адны пакупкі, зніжкі, рэклама, мішура. Якое яно свята? А я вельмі люблю Божае нараджэнне. Хоць раз за год у хаце пахне карыцай і надзеяй. Надзеяй? Смешна. Усё гэта казкі для наіўных. А вось яшчэ ў касцёл трэба схадзіць. Не хачу, але трэба. Так выхавана. У касцёл? Дык там адны бабкі і свечкі. Бог ён у сэрцы, а не ў будынку. А я веру. Каляды – гэта не зніжкі. Гэта любоў, гэта надзея, гэта сям'я. Любоў – не моднае слова. Маладым больш падабаецца альтэрнатыва свабода. Шмат ім яшчэ прыйдзецца перажыць. Каб праўда, дзе Дух Божы, там свабоду адкрыць.
Нарешті канікул. Чекайте. Ага, тобі добре, ви коляди не святкуєте. А мене вже сьогодні до бабулі запруть. А там навіть інтернет не тягне. Сиди тільки і слухай. Ну чого, свято якое велике наближається. Може, до сповіді сходиш. Бог нас так любить, так чекає. Куди сходиш? До сповіді. Ну, гэта коли до ксяндза йдеш і зло своє говориш. Ну, грехи свої. Ну отстой. Это что слово ніби з іншої планети? Сповідь, ксьонз. Просто кринж. І що? Ніяк не отмазаться от вёски? Ніяк. Кожен год одно і то ж. Вёска, костёл, целая хата родні. Вонітіть, а то й думки про гэта. А ми з батьком одні. Ну ти ж ведаєш, так у нас ніяких свят, окремя 23 лютого. Ні добре, ми живемо вольно, ніякого контролю. Своб. Навіть з тими, хто традиції тримається, непросто. А що казати про тих, для кого Бог – гэта космос? Не хапае крила у кожнага ад зла адхіліць, бо патрэбны людскія рукі, каб Божу любоў адарыць. Прабачце, можна прайсці? Мы вельмі змерзлі на прыстанку. Ты куды прэч? Бачиш тут? Непраходны двор. Ось так і треба було з такими сумками і дзіцём па гэтым холадзе лазіць. Што яна сабе думае? Гэта ж грамадскі транспарт, а не таксі. Цягае беднае дзіця, дома не магла сядзець. Чаму абсалютна ўсе тут павінны яе шкадаваць? А дзе бацька, цікава? Ці чарговая маці-гераіня без мужа, якая думае, што ёй усе спачуваць павінны? Смешна. А дзіця-то хоць покормила, чаго яно так равець? Не павінна ж так громко плакаць. Што тут робіцца? Чаму гэта дзіця так гучна плача? Суцешце яго, няхай замоўкне. Ды супакойце ўжо гэтага дзіцёнка. Колькі можна? Голова расколваецца. Ненавижу дзяцей! Часом здараецца, каб вочы на праўду адкрыць, аварыйную сітуацыю варта дапусціць. Ты як водзіш, ашалеў. Людзей вязеш і не трогай. Ты куды ляціш? Позабіваць хочаш? Ходь! Колькі можна? Святы наближаються, а ви гіє на бідну жінчину, яка ледь тримається на ногах, так накинутись. Де ваше сумління? Люди повинні бути добрими. Усім тяжко, а не тільки вам. Погляньте на себе сбоку. А вам-то что за справа, шофер? Мы тут свои меркования выказываем. Это не ваш уласный автобус. Ну я просто сказала, што дзіця плача. Гэта ж праўда. Дзякуй, вы першы, хто не адвярнуўся. Прабачце нас.
калі хоць частцы людзей праўду ўдалося прызнаць, можна і на цуды Божыя у сэрцах цакавіць. Самы час Маці Божую пазваць. Ты не адна. Мы таксама шукалі прытулак, і нас не прынялі. Але ў кожным сэрцы, дзе ёсць любоў, нараджаецца Сын Божы. Няхай гэты аўтобус стане Бэтлеемам. Няхай кожны з вас стане пастухом, мудрецом, анёлом. Я так кричала на вас тады. Прабачце, пра вашыя сумкі, пра гэтую непагадзь. Я зусім забыла, што Божае нараджэнне – гэта не пра святочныя пакупкі і клопаты. Гэта пра тое, што ў нас у душы павінна быць. Я была такой чэрствай. А я смяяўся над верай, над надзеяй. Казаў, што ўсё гэта казкі для глупых. А цяпер сам адчуваю, як яна у нас саміх праснулася штосьці чалавечае. Я тады пра касцёл гаварыла, пра трэба. Думала, што ўсё гэта толькі звычка, пустыя традыцыі, паказуха. А цяпер мне не проста сорамна. Мне захацелася зразумець, па-сапраўднаму, не проста хадзіць у касцёл, а змяняць сябе, рабіць штосьці добрае. Свята Божага нараджэння – гэта не толькі час падарункаў і святочных прыгатаванняў, але і магчымасць зазірнуць унутр сябе, знайсці супакой і радасць у простых рэчах. У кожнага з нас свой шлях і сваё разуменне гэтага свята. Можа, бабуля не памыляецца, і Бог сапраўды мяне любіць. Слухай, а паехалі са мной? Как раз даведаешся, што это за свята, Божае нараджэнне. Праўда, ты мяне запрашаеш? Ведаеш, мне захацелася адчуць, што такое гэта ваше Божае нараджэнне. Галоўнае – гэта вера, якая напаўняе нашыя сэрцы надзеяй і любоўю. І нават у самых звычайных момантах свайго жыцця мы можам адчуць сапраўдную таямніцу свята. Усё, што адбываецца вакол нас, можа стаць святлом, калі мы гатовыя бачыць яго. Дык няхай жа гэтае святло зазяе ў нашых сэрцах і дорыць нам радасць і спакой. Я не прасіла шмат, толькі трошку цяпла, толькі кроплю дабрыні. Кожны, хто мае патрэбу, кожны безабаронны – гэта мой сын. Кожны забыты, адкінуты, пакрыўджаны – гэта Езус, які прыходзіць. Не шукайце яго ў роскашы. Ён нараджаецца ў холадзе, сярод цемры. У слёзах маці ён прыходзіць туды, дзе яго не чакаюць. Каб нагадаць, вы святло гэтага свету. Выпраўце свае памылкі, прабачце адзін аднаго, працяніце руку таму, хто ўпаў, падарыце цяпло таму, хто патрабуе, падарыце любоў таму, хто сумны. Гэтаму ўсяму нас вучыць дзіцятка Езу, не словамі, жыццём. Вы выбраныя. Праз вас свет можа ўспомніць, што значыць быць чалавекам. Праз нашы ўчынкі, словы людзі змогуць пазнаць, што значыць быць Божымі дзецьмі. Пасля Марыі мне няма чаго дадаць. Віншую ўсіх са святам і жадаю ўсім дзецьмі Божымі стаць.